Дзяўчынка-ліцвінка. Характарыстыка Наталькі па паэме Янкі Купалы «Магіла льва». Янка Купала ў паэме дае цэлы хваласпеў, як ён кажа беларускай дзяўчыне, яе прыгажосці, талентам. Падзеі, апісаныя ў творы, сягаюць у час, у якім паводле гісторыкаў яшчэ не было такой назвы нашага народа, як беларусы. А таму ўзята больш ранняя назва – ліцвінка. Такім чынам Наталька – вясковая дзяўчына. Мела мноства талентаў ад нараджэння. Яна была найпрыгажэйшая за ўсіх дзяўчат у вёсцы. Была першай у скоках, мела вельмі добры голас. Цудоўна спявала. Купала кажа, з грудзей гарачых звонкі голас змяняла ў песню, як званок. На яе заглядаліся ўсе хлопцы, але з дзяцінства яна сябравала з сваім аднагодкам Машэкам. Сяброўства гэтае, як падраслі яны, неўзаметку перарасло ў каханне. Актыўная роля ў гэтым каханні належала Натальцы. Нягледзячы на тое, што Машэка меў выключную фізічную моц ды сілу, ён быў падначалены Натальцы праз яе хараство. Машэка гэтакі асілак, што рваў дзярэўе з каранём, у руках яе стаў як апілак. Яго забрала хараством. Наталька разам са сваім каханым рыхтавалася да вяселля. Прыдавала вялікае значэнне матэрыяльнай забяспечанасці свайго абранніка. І калі таму падышла чарга гнаць плыты па Дняпру на ўкраіну, то Наталька адправіла яго, каб той зарабіў грошай. Машэку якраз чарга папала. Спачатку слухаць не хацеў. Быць можа, на яго бы стала, бо не на жарты сілу меў. Але Наталька ўгаварыла. Едзь, штось заробіш к жаніцьбе. Ну як тут не паслухаць мілай? Як бачым, любоў Наталькі да матэрыяльнага багацця выявілася ў самым пачатку яе інтымных адносін з Машэкам. І гэтая яе любоў да грошай, верагодна, згуляла не апошнюю ролю ў іх далейшым жыццёвым раскладзе. І не толькі любоў да грошай была дамінантнай рысай яе характару. Яшчэ раз нагадаем, што яе адносіны з Машэкам, як адзначае сам Купала, вызначаліся яе лідарскай роляй. Машэка гэтакі асілак, што рваў дзярэўе з каранём, у руках яе стаў як апілак. Яго забрала хараством. То бок, Наталька прызвычаілася да сваёй першай ролі в адносінах з іншымі людзьмі. А папросту, яна, як і калісьці нашая прамаці Ева, захацела большай улады, чым даў Творца. Ад'езд Машэкі на некалькі месяцаў стаўся для Наталькі першым сур'ёзным і, мабыць, вырашальным ва ўсім і яе і ягоным жыццёвых лёсах выпрабаваннем. І не толькі ў іх лёсах выпрабаваннем, якое Наталька, на жаль, не вытрымала. Праз некаторы час пасля ад'езду Машэкі адбываецца першая сустрэча Наталькі з баярынам. Дзяўчына атрымлівае з боку багатыра ці па-сённяшняму алігарха цэлы шквал заляцанняў. Ці магла яна з годнасцю вытрымаць націск гэтага амаральнага тыпа? Тым болей, як памятаем, бацькі яе былі супраць гэтай сувязі. Тады-сяды стаў заглядаць і ўсё да Натальчыных акон. Хоць і глядзелі бацька, маці на гэта коса з першых дзён,
На пачатку магло падацца, што магла. Але, мабыць, вось гэтая любоў яе да грошай і да ўлады над чалавекам мела пры прыняцці ёю рашэння ісці ў служыцелькі да баярына вырашальнае значэнне. Бо недзе там, мабыць, у сэрцы тлела вось гэтая авантурная думка. Кіравала Машэкам, буду кіраваць і табою, багаценькі алігархік. Бо моя краса знесла твой дах. Такім чынам здрада адбылася. Наталька не вытрымала націск цёмнай сілы, якая дзейнічала праз баярына. Можна толькі здагадвацца, якія аргументы былі кінуты, каб схіліць Натальку да здрады. Купала піша, што баярын складаў ёй самыя разнастайныя брэдні. Гэта, верагодна, увесь арсенал д'ябальскіх штучак. Мана, падрыў даверу да Машэкі праз абгаворы яго, абяцанне салодкага жыцця, абяцанне яшчэ большай улады. І гэтак далей. Адбылася здрада, якая пацягнула за сабою цэлы шлейф, цэлы ланцуг ліха. Можна зараз спрачацца, хто з трох, баярын, Наталька ці Машэка, болей вінаватыя ў гэтых горках трупаў, чарапоў, касцей, якія намалаціў з людзей Машэка пасля таго, як яго кінула Наталька. Мы прамовілі неяк перад гэтым такую характэрную рысу баярына – амаральны тып. А дазвольце запытаць, а Наталька, куды яе? У якую табліцу яе ўпісаць? Яна маральная? Яна, Наталька, застаецца адна з усіх галоўных герояў гэтай паэмы ў выніку гэтых жудасных падзей жывая. Жывая. Наталька жывая? У мяне вялікія сумненні наконт гэтага. Нават пасля таго, як яна выступіла пасля забойства ёю Машэкі своеасаблівым ратавальнікам ды правадыром народа. Не забывайма, што яна забіла Машэку пасля таго, як той прабачыў ёй здраду з баярынам. Як кажуць, любоў тут проста адпачывае. Адзінае выйсце для Наталькі, каб пазбегнуць смерці, вечнай смерці, гэта зразумець, што яна натварыла сваім жыццём. Як яна гэта можа зразумець? Як? Вялікі Купала кажа напрыканцы сваёй паэмы: а пад гарой Дняпровы хвалі з вясны да восені шумяць. І штось гавораць цёмнай далі, а што нам грэшным не паняць. Атрымліваецца, што грэшны чалавек не можа паняць, у прынцыпе не можа зразумець, як будаваць сваё жыццё, каб не патрапіць вось у гэтыя д'яблавы жорны, у гэтую павучыную сетку страху, жудасці, смерці. А ў вас які погляд на вынікі зямнога жыцця Наталькі? На пачатку мы злёгку кранулі гэтую праблему. У паветры вісіць пытанне: станоўчы гэта персанаж ці адмоўны? Ведаеце, з нашага чалавечага пункту гледжання пасля адыходу нашых прабацькоў Евы ды Адама ад творцы, то як каму заўгодна. Бо бязбожнік робіць тое, што ён сам лічыць правільным. Але Господ у гэтым пытанні паслядоўны ды нязменны.
За грэх смерць. Дык якое ж выйсце для Наталькі? Для нас, для мяне, для цябе. Выйсце адно. Вярнуцца да Бога. Выбрацца з гэтых жорнаў граху праз пакаянне. Гэта значыць даверыць сваё жыццё Хрысту, які толькі і ёсць і шлях, і праўда, і жыццё. Бо ніхто не прыходзіць да Айца, як толькі праз ягонага Сына, Ісуса Хрыста. Амінь.